Слава Тебе, Господи, Дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие, оно закранает такую важную тему для нас, як нам, християнам, ставиться до материальных багатств. И мы, я думаю, что это Евангелие не раз чули, мы это Евангелие не раз разважали, і якби сенс для нас відавочний. Сенс відавочний у тим, що так, ми, як християни, не повинні прив'язуватися до гэтых матеріальних добротів гэтага свету, і ми не повинні прив'язуватися до нечага такого земного, але шукати у першу чергу владарства Божого. Але бачите, праблема ў тым, што мы гэтае Евангелие, не гледзячы на тое, што шмат разоў яго чулі, шмат разоў яго разважалі, мы ўсё роўна маем, канешне, нейкія недахопы ў сваім хрысціянскім жыцці, у бачанні таго, што гэтых суадносінаў паміж матэрыяльным і духоўным у нашым жыцці. Глядзіце, я подумал про что? Тое, што калі рыхтаваўся да гэтага казання, разважаў про што? Што Евангелие гэтае пісалася, гэтыя словы яны прагучалі у зусім іншым кантэксце, чым сёння. Што людзі тады былі нашмат бяднейшыя і нашмат больш залежалі ад нейкіх такіх стыхійных фактараў у свеце, калі, напрыклад, не ведаю там, значит, что им было есть. Яны не могли пойти в супермаркет и купить там себе ежу. Нет. Яны повинны были вырастить, выгадаваць урожай, выгадаваць свою жывёлу, и гэта была для іх ежа. Калі там, напрыклад, здараліся нейкія неспрыяльныя умовы, там, не ведаю, засуха, дождж, ураган, яны заставаліся, людзі просто голоднымі на год заставаліся. А калі гэта працягвалася некалькі гадоў, то і на гады. Калі б, напрыклад, надвор'е такое, як сёння зараз у Беларусі ў гэтым годзе было, там, не ведаю, 100 гадоў таму, то людзі бы реально заставаліся бы голоднымі. Мы з вами маем лепшыя умовы, потому что калі сёння ў Беларусі тут, не ведаю, не вырасце хлеб, не вырасце бульба, то привязуць гэты хлеб і бульбу з якой-небудзь там, не ведаю, Бразіліі, і мы зможам гэта ўсё купіць. Але ў тыя часы сапраўды людзі ад гэтага ўсяго залежалі. І калі Христос сказаў гэтыя словы, то ён нашмат больш даверу патрабаваў ад тых людзей, якія яго слухалі, чым гэтага даверу патрэбна сёння ад нас. Тым людзям сапраўды трэба было даверыцца Богу і клапаціцца настолькі, наколькі клапаціліся іх там суайчыннікі, суплеменнікі, суседзі пра ежу, пра вопратку, чым гэта нам трэба зараз давяраць. І з другого боку, бачыце так, тыя умовы гістарычныя былі такія, а сённяшнія нашыя іншыя, і тым больш для нас сёння гэтыя словы Евангелія, яны павінны прагучаць, як напамін пра тое, што на самой справе ў гэтым свеце ёсць важнае. Бо, бачыце, нягледзячы на тое, што мы жывем у такі час, калі ўсё даступна, калі ежа ёсць, калі мы не галадаем, калі вопратка ў нас ёсць, калі мы маем во што апрануцца, калі мы маем нейкія там свае матэрыяльныя даброці, у адрозненні ад тых нашых продкаў, якія жылі там, не ведаю, 100 ці 150 гадоў таму, мы жывем просто, як мільянеры, мы як багацеі жывем. Але нягледзячы на гэта, ёсць у нас гэтая наша цяга да матэрыяльнага, і ў сённяшнім свеце яна таксама прывітая, яна такая ёсць, яна існуе, гэтая цяга да матэрыяльнага. Людзі жывуць дзеля матэрыяльнага. Матэрыяльнае, яно таксама важнае для людзей і надзвычай важнае. І ўжо не так, як для старажытных людзей, што яны сапраўды нечага патрабавалі для того, каб выжыць. Сёння ідзецца ў краму, каб набыць вопратку не таму, што чалавек не мае што апрануць, а таму, што хочацца нейкую новую вопратку. Сёння ідзецца ў краму і набываецца ежа не таму, што чалавек голодны, а таму, што я хачу іншага, чым тое, што ў мяне ёсць. І вось, глядзіце, дарагія браты і сёстры, тут для нас, хрысціянаў, важнае заданне, каб паказаць гэтаму свету, каб сведчыць у гэтым свеце і каб сведчыць перад сабою таксама, што свет будуецца не на матэрыяльным, што свет будуецца на духоўным, як Христос сказаў у канцы сённяшняга Евангелія, шукайце ў першую чаргу валадарства Божае,
Что значит шукать валадарство Божие? Я думаю, что это не значит, конечно, для нас адмовиться от всего материального, адмовиться от того, как зараблять гроши, от того, как набывать ежу, от того, как набывать вопратку. Нет. Все это застаецца ў нашым жыцці, і ўсё гэта ёсць у нашым жыцці. Але яно як бы перасоўваецца з першага месца на другое. Што ў першую чаргу мы шукаем чагосьці, што патрэбнае Богу. І калі ў нашым жыцці стаіць выбар, ці нам выбраць гэтае матэрыяльнае, ці нам выбраць Божае, мы, конечно ж, адказваем на гэты Божы заклік. Бачыце, у сённяшнім часе, у сённяшнім свеце вось гэтая пандэмія, гэтая эпідэмія, яна стала для нас таким экзаменам, наколькі сапраўды для нас важна тое, што Бог, тое, што Божае, для нас важнае валадарство нябеснае, ці для нас важнае матэрыяльнае. Таму што з аднаго боку гэтая вось эпідэмія, яна ударыла неяк так па нашым матэрыяльным, яна ударыла па нашым дабрабыце. Трэба неяк ужо па-іншаму працаваць, па-іншаму неяк круціцца, я бы так сказаў, нават дзеля таго, каб падтрымаць той матэрыяльны ўзровень, які быў там у нас год таму, напрыклад, тыя нашыя заробкі, той наш нейкі дабрабыт, які быў год таму, які быў там да эпідэміі. А з другога боку, бачыце, у адносінах да Бога, у адносінах да веры, гэтая вось сітуацыя, яна стварыла як бы такі экзамен для нас. Наколькі мы сапраўды давяраем Богу? Наколькі для нас важная малітва, наколькі для нас важная еднасць з Богом, наколькі для нас важная споведь, Еўхарыстыя, наколькі для нас важная супольная малітва ці індывідуальная малітва. І бачыце, я думаю, што тут кожны адкажа на гэтае пытанне сам, бо нават тыя людзі, якія знаходзяцца ці знаходзіліся ў самаізаляцыі, якія не прыходзілі ў царкву ў час гэтай эпідэміі, якія не прыходзяць, працягваюць маліцца, якія працягваюць пазбягаць гэтых людных месцаў у гэты час, яны таксама могуць сказаць так. Для мяне важнейшае не матэрыяльнае, а валадарства Божие. Калі я сумую па гэтым, калі я сумую па споведзі, калі я сумую па Еўхарыстыі, але вось з прычын гэтай эпідэміі я пазбягаю таго, каб прыйсці яшчэ пакуль што ў царкву. Калі я ў гэты час прысвячаю гэты час сваёй малітве, нягледзячы на тое, што я знаходжуся дома. І таксама тыя, хто прыходзіць у царкву, тыя, хто моліцца зараз тут з намі супольна, таксама, наколькі гэта для нас важна, наколькі для нас важнае валадарства Божие, наколькі для нас важнае наше духоўнае жыццё. Гэта для нас пытанне і адказ, на якое мы павінны даць. Бо, бачыце, калісьці я разважаў пра гэта, я разважаў для сябе, так асабіста, шукаючы нейкі адказ на свае асабістыя пытанні, і думаю, так, сапраўды, усё прамінае, усё гэтае матэрыяльнае, усё гэтае свет прамінае. Калі памірае чалавек, пасля яго застаецца процьма нейкіх рэчаў, процьма ягонага нейкага матэрыяльнага дабрабыту, які ён зарабіў, які ён сабе дасягнуў, але гэтага чалавек з сабой не ўзяў туды. Туды мы з сабой возьмем толькі тое, што мы сапраўды пабудавалі з Богам, пабудавалі адносіны з Богам, пабудавалі нашу веру, пабудавалі чыстасць нашага сэрца. Таму давайце да гэтага імкнуцца, няхай сённяшняе Евангелие, сённяшняе наше разважанне, яно будзе для нас такім стымулам, каб сапраўды так клапаціцца ў належнай ступені пра матэрыяльнае, клапаціцца ў належнай ступені пра тое, што ёсць у гэтым жыцці, але на першае месца ставіць заўсёды Бога і ягонае валадарства. Амінь.